соседи. Об этом говорит и президент Александр Лукашенко. Что касается символики, белорусы определились с ней еще на референдуме 1995 года. Давно и ответили себе на вопрос, что для белорусов значит Вильня. Можно отказать одной фразой. Вильня белорусская, а Вильнюс литовский. Потому что, когда мы кажем про гістарычную традицию, то, безумоўна, гэты город немагчыма выкрасліць з гісторыі нашай культуры і нашай дзяржаўнасці. Это першы момант. Ну, а калі па сутнасці, беларуская дзяржава заўсёды надзвычай ярка, акрэслена і рэльефна падкрэслівала, што яна стаіць на варце міжнароднага права, і ў тым ліку важнейшы прынцып міжнароднага права – это тэрытарыяльная цэласнасць дзяржаў. Таму мы ніколі не прэтэндавалі на тэрыторыю суседняй дзяржавы. Нягледзячы на тое, што, безумоўна, Вільня і Віленскі край – гэта неад'емная частка беларускай гісторыі. Калі казаць пра ўсе гэтыя надпісы, я не сумняваюся ў тым, што гэта якраз тыя людзі, якія потрапілі ў Вільню по запрашэнню Літоўскай Рэспублікі.